Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Мы і Біблія». Мір вам, паважаныя слухачы! Разам з вамі ў эфіры Сергей Брышцель. Тэма сённяшняй размовы – нядзельныя урокі. Кожную нядзелю мы можам прыгадваць уваскрэсенне нашага Господа Ісуса Хрыста, таму што менавіта ў гэты дзень раніцай пяшчэра стала пустой, а камень адвалены. Неяк мы з жонкай падвозілі яе супрацоўніцу. Гэта было перад велікоднымі святамі. Пятніца, жанчына спытала, што значыць Пасха. Я растлумачыў, прыгадаў кнігу «Выхад» і «Егіпет», 10-е пакаранне і наказ пра Пасху, якая літаральна перакладаецца «прайсці міма, пераступіць». Гэтай Пасхай для нас стаў Хрыстос. У чацвер ён абмыў ногі вучням, у пятніцу ён абмыў іх сэрцы, у нядзелю ён змяніў свет. Таму мы з вамі святкуем не Пасху, а надзею на новае жыццё і ўваскрэсенне. Я спадзяюся, што мы атрымліваем асалоду ад самай значнай у гісторыі перамогі. Магіла пустая, святло перамагло цемру, жыццё пераадолела смерць, радасць замяніла смутак. Аднак у жыццё вучняў гэта перамога прыйшла нечакана. Неяк я быў у лазні. Пасля аздараўлення я вырашыў зайсці да сваяка і паглядзець прас. Ён прывёз яго з Польшчы. Прыпаркаваў аўто і зайшоў у кватэру. Правёў нейкі час у сваякоў, выйшаў з пад'езда, каб сесці ў аўтамабіль, а яго няма. Непаразуменне, страх і шмат думах у галаве. Я не бачыў аўтамабіль, трымаю ў руках ключы сігналізацыі і не ведаю, што рабіць. Атрымалася наступнае. Здаецца, я перагрэўся ў лазні. Забыўся паставіць аўтамабіль на перадачу і стаяначны тормаз. Машына скацілася ўніз метраў на 30, уперлася левым калесом у бардзюр. Жанчыны рана раніцай прыйшлі, а памерлага няма. Камень адвалены. Што адбываецца? Куды дзелася цела? Іх чаканні таксама не апраўдаліся. На ўсходзе грабніцу часта высякалі ў скале. Цела загортвалі ў доўгія вузкія кавалкі палатна, як у бінты, і клалі на паліцу. Пасля гэтага грабніцу зачынялі вялікім камянём колам. Менавіта там жанчыны чакалі ўбачыць цела свайго настаўніка, але ўбачылі анёлаў і пачулі голас. Яго няма тут, ён уваскрэс. Больш таго, анёлы сказалі, што гэта інфармацыя не навіна. Пагартайце старонкі памяці. Ён, гэта значыць Господ, казаў гэта. Успомніце словы пра здраду, распяцце, уваскрэсення. Мы чытаем, што жанчыны прыгадалі іх. Чаму так атрымліваецца, сябры? Урок мы часта ловім сябе на думцы. Забыўся, забылася, забыліся. На жаль, мы забываем добрае, забываем галоўнае. Але калі мы прыгадваем ці пазнаём штосьці важнае, нам хочацца распавесці пра гэта іншым. Так здарылася і з жанчынамі, той нядзельнай раніцай. Яны прыбеглі да вучняў і распавялі, што іх настаўнік уваскрэс. Рэакцыя – гэта пустыя словы, гэта выдумка. Неяк мы з жонкай размаўлялі пра сітуацыю ў свеце. Крыху ў нашай краіне. Яна агучыла мне адну версію. На працоўных месцах яна вельмі папулярная. Я назваў яе поўным глупствам, што нават пакрыўдзіла маю палавіну. А потым успомніў, што нават першыя хрысціяне былі несправядлівыя да жанчынаў. У Евангелі паводле Лукі ў 24 раздзеле у 11 вершы напісана, што вучні назвалі словы жанчын пустымі. Аўтар Евангеля быў урачом. Ён у тэкст змясціў слова, якое выкарыстоўваецца ў медыцыне для пазначэння ліхаманкавага трызнення хворага.
Мужчыны палічылі, што пачутыя словы нейкае жаночае трызненне. Урок нам трэба прызнаць, што мы, мужчыны, недаацэньваем чуласць, мудрасць, праніклівасць, духоўную жвавасць жанчын. Сярод тых, хто чуў пра ўваскрэсенне Хрыста, жанчын быў вучань на імя Клеопа. З 13 па 31 вершы евангеліст Лука распавядае пра яго падарожжа з Іерусаліма ў Эмаус. Гэта былі незабыўныя 11 кіламетраў. На гэтай дарозе вучні сустрэлі чалавека. Для іх незнаёмца. Мы ведаем, што гэта быў Ісус, але яны не пазналі яго. Господ падчас гутаркі пачуў пра чаканне мужчын і няздзейсныя планы. Іх сэрца было ахоплена смуткам. Фізычна яны шлі, духоўна быццам спыніліся. Разам з распяццем Ісуса памерлі іхнія мары і надзеі на вызваленне народа ад рымскага палону. Усе іхнія пачуцці былі пад уплывам нявер'я. Урок. Нам шкодзяць не фізычныя, а духоўныя прыпынкі. Галоўная праблема мужчын не ў тым, што яны штосьці забылі, а ў тым, што не жадалі успамінаць. Не верылі жанчынам, не верылі анёлам, не верылі Хрысту, не верылі Пісанню. Ісус сказаў ім: «О, няцямныя і марудныя сэрцам, каб верыць ва ўсё, што прадказвалі прарокі. Ці ж не так і належала пацярпець Хрысту і ўвайсці ў славу сваю?» І, пачаўшы ад Майсея і ўсіх прарокаў, тлумачыў ім сказанае пра яго ва ўсім Пісанні. Вучні ад сустрэчы з Хрыстом і яго слоў змяніліся? Не, толькі сэрца гарэла. Ужо дома, у памяшканні, за вячэрай іх вочы расплюшчыліся. І яны сказалі адзін аднаму: «Ці ж не палала ў нас сэрца наша, калі ён казаў нам на дарозе і калі тлумачыў нам Пісанне?» І, устаўшы ў тую самую хвіліну, вярнуліся ў Іерусалім і знайшлі разам 11 апосталаў і тых, што былі з імі, якія казалі, што Гасподзь сапраўды ўваскрэс і з'явіўся Сыману. І яны расказалі пра здарэнне на дарозе і як ён быў пазнаны імі пры ламанні хлеба. Трэба сказаць, тая раніца, калі ўваскрэс Хрыстос, была раніцай духоўнага крызісу. Калі уважліва перачытаць толькі 24 раздзел ад Лукі, то мы заўважым у вучняў страх, нявер'е, здзіўленне, збянтэжанасць. Не было радасці, не было веры, не было святла. Як своечасова Ісус прыйшоў і сказаў: «Мір вам», а потым: «Гэта я сам». Клеопа – сімвалічнае імя, яно значыць перамена. Аднак сапраўдныя змены адбыліся ў вучняў, калі яны сустрэліся з Хрыстом, які ўваскрос. Урок. Уваскрэсенне Хрыста і сёння можа парушаць нашы планы на няўпэўненасць, сумнеў, нявер'е. Уваскрэсенне – гэта святло сэрцу. Зноў прыгадаю верш. Яго няма тут. Ён уваскрэс. Вы ведаеце, сябры, гэтыя словы не пустыя. Думаю пра іх і не магу не ўспомніць жыццё, смерць і ўваскрэсенне Ісуса Хрыста. Ён жыў дзеля нас, Ён памёр дзеля нас, Ён уваскрэс дзеля нас. А дзеля чаго жывем мы? Жыць дзеля сябе знаёма кожнаму. Жыць дзеля кагосьці знаёма не ўсім. Дзеля каго жыву я? Адказ на гэта пытанне – самы галоўны нядзельны урок. А Хрыстос за ўсіх памёр, каб якія жывуць ужо не для сябе жылі, але для памерлага за іх і ўваскрэслага. Христос воскрес, в душе весна настала, прошла пора и холода, и слез. Ему воскресшему хвала и слава, Он в души нам тепло любви принес. Христос воскрес и вновь от сердца к сердцу летит на крыльях ветра эта весть. И словно мы открыли небо дверцу, где дел чудесных Божиих не счесть. Христос
воскрес и вновь от сердца к сердцу летит на крыльях ветра эта весть. И словно мы открыли небо дверцу, где дел чудесных Божиих не счесть. Христос воскрес, и слово воскресения не знает пусть препятствий и границ. Чудесный клич победы и спасения летит во все места, как стая птиц. Христос воскрес, и вновь от сердца к сердцу летит на крыльях ветра эта весть. И словно мы открыли небо дверцу, где дел чудесных Божиих не счесть. Христос воскрес, и вновь от сердца к сердцу летит на крыльях ветра эта весть. И словно мы открыли небо дверцу, где дел чудесных Божиих не счесть. Христос воскрес, на крест себя отдавший, Всевышним Он из мертвых воскрешен, чтоб каждый, кто по терниям шагавший, был свыше счастьем вечным наделен. Христос воскрес, и вновь от сердца к сердцу летит на крыльях ветра эта весть. И словно мы открыли небо дверцу, где дел чудесных Божиих не счесть. Христос воскрес, и вновь от сердца к сердцу летит на крыльях ветра эта весть. И словно мы открыли небо дверцу, где дел чудесных Божиих не счесть. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сергей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага, беражы вас Бог.